Мы живем, каб вяртацца час ад часу туды, дзе мінула юнацтва, дзе маленства сляды. Мы живем, каб вяртацца, і іншага шляху няма. Мы живем, каб вітацца. Мама, добрый дзень, ма. Народны паэт Беларусі Максім Танк, наш земляк, у сваёй паэзіі увесь час услаўляў і наш народ, і нашых людзей, і наш цудоўны край. І это ён пісаў пра хату, пакрытую крыламі ластавак, пра вокны, зашклёныя вачамі блізкіх, пра парог, высечаны з успамінаў,